Пятница, 23 жніўня. Добрый вечар, шановное спадарства. З вами Вітаў Ціўчык, гэта Белсадзум. І вось, што мы пакажам. Яшчэ ніколі беларусы не жылі так добра, сцвярджае афіцыйная статыстыка. Што адбываецца з эканомікаю, размаўляем з эксперткай. Еўразвяз заўважыў вызвалення некаторых палітвязняў. Брусэль заклікае вызваліць усіх астатніх і неадкладна надаць медычную дапамогу. Серп і молат у звязцы са свастыкаю. 85 гадоў таму Гітлер і Сталін дамовіліся падзяліць між сабой Еўропу. Беларусы ушаноўваюць памяць ахвяраў вайны і тэрору. Гэтак званы індекс чаркі і скваркі ў Беларусі паказвае нечуваны рост. Пра гэта паведамляюць аналітыкі праекту «Вашы грошы». Такі паказнік складаецца з цаны 100 грамаў бескасцёвай свініны і 100 грамаў гарэлкі, ды разлічваецца на падставе афіцыйных звестак Белстату. За год, квартал да квартала, сярэдні заробак у Беларусі вырас на 19,5% у намінальным выражэнні. У пераліку на чарку і скварку заробкі беларусаў у другім квартале 2024 года выраслі з 537 до 569 пунктаў за месяц у параўнанні з папярэднім кварталам. І гэта новы рэкорд. Аднак, як зазначае праект «Вашы грошы», 10-я частка бюджэту датуецца Расіяй, а значная частка росту беларускай эканомікі звязаная з шэрымі схемамі абыходу санкцыяў і супрацаю з расійскім абаронна-прамысловым комплексам. Усё гэта не можа быць асновай для доўгатэрміновага здаровага эканамічнага росту. На думку аналітыкаў, чыноўнікі хочуць пратрымацца да гэтак званых выбараў з 2025 года, выцягваючы сродкі з бізнесу і згаджаючыся на любыя авантуры ўсходняга суседа. Спадарства, з намі на сувязі экспертка Цэнтру эканамічных даследаванняў «Бырок» Анастасія Лузгіна. Спадарня Анастасія, вітаю вас. Добрый дзень. Паводле афіцыйнай статыстыкі, вось у эканамічным сэнсе беларусы жывуць ледзьве не лепш, чым калі-небудзь. На вашу думку, за кошт чаго назіраецца вось гэты рост дабрабыту? Ну, во-первых, когда мы говорим об экономическом росте, нужно понимать базу, да, то есть нужно вспомнить 22 год, когда было действительно серьезное падение ВВП, и все показатели, основные, да, макроэкономические показатели, они были в минусе. Ну и вот после 22 года, на протяжении 23 года, происходило как бы восстановительный такой тренд происходил, да, и он продолжился в 2024 году. Но в 2024 году, безусловно, уже мы видим, что действительно экономика, да, находится на определенном таком подъеме, и, на мой взгляд, как бы значительный, да, вот вклад вот в такую ситуацию имеет российская экономика, да, потому что если посмотрим на данные российской экономики, то она тоже себя очень неплохо чувствует. И, например, по итогам полугодия 2024 года по отношению к первому полугодию 2023 года российская экономика выросла на 4,7%. Белорусская экономика выросла на 5%. То есть мы видим очень такие близкие показатели. То есть это один из таких важных стимулов, я считаю, для белорусской экономики, и это связано с тем, что на сегодняшний день Россия, она является таким основным, да, с большой буквы, торговым, экономическим партнером Беларуси, да, и вот это ее такая темпы, да, роста, конечно, безусловно, влияют на Беларусь. Но и плюс к этому внутри самой, да, Беларуси правительство проводит такую мягкую, стимулирующую экономическую политику. Да, то есть там мы видим, как изменяются те же ставки по кредитам. То есть кредиты сейчас очень привлекательны. Да. Зарплаты, в принципе, по всем секторам растут, и растут очень активно. Да, можно говорить там про регулирование, нерегулирование цен, но в любом случае темпы роста, они большие, высокие. Но здесь нельзя говорить только о как бы
вроде бы и хорошо, да, зарплаты растут, ну, всем все хорошо и замечательно вроде бы. Но надо понимать, что почему эти зарплаты растут. Во многом они растут, потому что наблюдается тот же дефицит, да, кадров, рабочей силы, и они повышаются не только благодаря там стимулам со стороны там, государства, но и потому что сами компании повышают зарплаты для того, чтобы привлечь сотрудников. Згадалі вы пра дэфіцыт кадраў і сапраўды ў банку вакансіяў прынамсі 164 тысячы ёсць прапановаў, 164 тысячы аб'яваў. Мы ведаем, што паводле сацыолагаў сотні тысячаў чалавек пакінулі краіну пасля 2020 года, у тым ліку з палітычных матываў. З гэтых самых матываў людзей звальняюць з працы. Няўжо гэта не адбіваецца на стане беларускай эканомікі і у тым ліку на дабрабыце грамадзянаў? Безусловно, это влияет, вот эта вот ситуация, и она как бы здесь, если мы говорим про нехватку, да, трудовых ресурсов, то нужно понимать, что с двух сторон ее надо рассматривать в краткосрочном периоде и уже в долгосрочном периоде. Одно дело, вот когда мы сейчас наблюдаем, да, вот люди уехали, и уже, да, не хватает рабочих рук. Но при этом надо понимать, что уезжают в основном молодые люди, уезжают люди с семьями, да, и они, соответственно, если ситуация не поменяется, они будут как бы и продолжать, да, жить за границей, и их дети опять-таки закончат иностранные университеты, будут строить жизнь уже за пределами Беларуси. Плюс к этому на это все накладывается еще низкая рождаемость, да, в Беларуси в целом, и в долгосрочном периоде это только еще ухудшит, обострит текущие проблемы. Но почему сейчас мы говорим, что как бы мы не наблюдаем какого-то вот отрицательного результата этих процессов? Ну, наблюдаем, потому что, вот, как я уже говорила, те же компании, они повышают зарплаты иногда во вред себе. Да? Если мы посмотрим на результаты именно финансовой деятельности компании, то они пока что не критичны, но все равно по ряду позиций, там даже, например, по показателю прибыли, да, то есть прибыльности, рентабельности, они снизились по сравнению с прошлым годом. То есть это говорит о том, что во вред себе, во вред своей работы компании вынуждены повышать зарплаты, да, для того, чтобы найти недостающих работников. Ці вось гэты рост дабрабыту, які дэкларуецца ў Беларусі, гэта эфект ўсё ж такі нейкіх такіх натуральных эканамічных працэсаў? Ці тут бачна некае такое уручное ўмяшальніцтва ў справы, і гэта нейкі такі, ну, штучны вынік? Ну, безусловно, как бы экономика, да, Беларуси, она все время была под пристальным вниманием со стороны государства, государственного сектора. Ну и в последние годы ситуация изменилась, даже, можно сказать, усилилась в сторону, да, ужесточения, да, вот этого контроля за работой экономики. Ну, вот самый простой пример – это регулирование цен, вспомним про это, да. Но, тем не менее, безусловно, нельзя сказать, что в Беларуси, там, как в Советском Союзе, плановая экономика. Нет, конечно, такого. Это отсутствует, но сильное государственное вмешательство, оно есть. И это видно по планам, да, которые спускаются, да, постоянно утверждаются разные программы, спускаются непосредственно по предприятиям, где часто, ну, в зависимости от отрасли, высока доля, опять-таки, государства. Опять-таки здесь мы говорим про регулирование жесткое регулирование разных сфер экономической деятельности. И, безусловно, вот этот вот контроль, он всегда присутствовал, но сейчас еще усилился. Что касается вот этого, как влияния его на экономический рост, но, на мой взгляд, здесь все-таки больше не вот этих вот... То есть одно дело, да, регулирование, оно присутствует, а с другой стороны, тут есть, конечно, ряд объективных факторов того, что, как я уже сказала, в 23-24 годах белорусская экономика, она приспособилась, да, к работе в условиях санкций и переориентировалась с европейских рынков и рынка Украины на восточный вектор. Но, опять-таки, в основном это касается, то есть основной как бы крен, да, вот в этом векторе все-таки в стороне России, да, находится.
И здесь очень высокие риски того, как будет в будущем чувствовать себя российская экономика, которая находится еще под большими санкциями, да, и находится под еще большими рисками. И в зависимости от этого очень сильно будет влиять, какая ситуация будет в Беларуси. Но я не говорю уже про... Конечно, нельзя забывать и про внутренние ограничения, потому что регулирование регулированием государственное, да, но если ресурсов не хватает, то их взять неоткуда. Да, я вот говорю про тот же дефицит кадров, что возможности экономики для роста, они в любом случае ограничены. Да? То есть если нет человеческих рук, которые будут создавать этот продукт, да, то есть расти постоянно высокими темпами невозможно. Ось вы кажаце пра заходнія санкцыі, што ў выніку іх эканоміка Беларусі просто прадпрыемствы пачалі прадаваць сваю прадукцыю яшчэ больш на ўсход, у прыватнасці ў Расею. Аднак ўсё ж такі вось Беларусь Калій, Горання Азот, здаецца, што прадпрыемствы вельмі былі прыбытковымі. Як так атрымалася, што ім дастаткова хутка, бо гэта літаральна некалькі гадоў удалося вось так узяць, перакваліфікавацца і знайсці новыя рынкі збыту? Ну, здесь, опять-таки, конечно, безусловно, тоже правительство не сидело без дела, да, то есть устанавливались какие-то новые связи, взаимоотношения не только с Россией, безусловно, с другими странами. И надо понимать, что, санкции, они вводятся, и жестко регулируются, контролируются одной группой стран, да, то есть там это Европа, европейские государства, там Соединенные Штаты, Япония. Но есть ряд стран, которые, нейтрально к этому относятся вопросу, да, и если есть возможность купить дешевые, да, там, калийные удобрения, то почему бы нет? Вот, поэтому есть ряд, то есть другая часть мира, которая, в принципе, если, опять-таки, появляется возможность, она ею воспользуется. Ну и вот в результате, безусловно, там, хоть про это уже не раз говорилось и писалось, что, скорее всего, если белорусские калийные удобрения, они продаются со скидкой, да, с дисконтом, да, для того, чтобы они были с учетом рисков, с учетом вот этих санкционных ограничений, чтобы они были привлекательны для других государств. Вот. Поэтому, в принципе, переориентация произошла. Экономика — это как живой организм. Она в любом случае, любая экономика любой страны, она старается как максимально быстро приспособиться к новым условиям. И даже если мы посмотрим в исторической ретроспективе там, на другие государства, которые уже давно под санкциями, там Иран, там и другие страны, то их нельзя сказать, что наступил коллапс, да, их экономики. Они продолжают работать, да, есть упущенные возможности, в спокойной ситуации, когда открыты границы и сотрудничество идет активно, было бы совершенно другое качественное развитие. Но, тем не менее, в условиях существующих ограничений все равно находятся другие каналы, да, сбыта тех же товаров. Яшчэ одно пытанне. Выданне «Наши грошы» ў сувязі з гэтай сітуацыяй піша, што рана ці позна, я тут цытую, эканоміка прад'явіць рахунак за перагрэў заробкаў і за ручны кантроль коштаў. На вашу думку, што гэта можа быць за рахунак? Ці вы падзяляеце такі ўвогуле прагноз? Безусловно, риски существуют, если вот эта вот мягкая, да, экономическая политика государства продолжится, да, то возникают риски реализации отрицательных рисков вот этого перегрева экономики. То есть перегрев, он уже существует, просто экономика выдерживает, да, вот работу в таких условиях пока. И если, например, если не будет приняты меры по ее охлаждению, а имеется в виду замедлению роста темпов заработных плат, снижению темпов роста кредитования, да, вот активного, которое мы сейчас наблюдаем, то это все приведет к тому, что спрос внутри Беларуси, да, он будет настолько избыточным, что предприятия, компании не будут с ним справляться. И, естественно, это чревато рисками ускорения инфляционных и девальвационных процессов. Но, с другой стороны, нужно понимать, что тоже в правительстве тоже это все, вот эти риски они осознают, да, и предпринимаются пока что, мы видим на сегодняшний день такие очень точечные, да, моменты по
ужесточению, да, прежде всего, там, монетарной политики, которую проводит Национальный банк. Но мне здесь еще кажется, что здесь, опять-таки, возвращаемся к России, будет еще влиять, как будет работать экономика России в следующем году. А в следующем году сами и российские власти, и международные организации прогнозируют, что будет существенное замедление экономического роста в России в районе там 1–1,5% при условии, что сейчас мы помним 4,7% рост. Да? И это, безусловно, скажется на развитии экономики Беларуси. Я ожидаю, что все-таки в следующем году будет опять-таки замедление, и исходя даже из тех же внешних факторов, которые мы сейчас видим. Спадарня Анастасія, вялікі вам дзякую за гэтую размову. Спадарства з намі на сувязі была Анастасія Лузгіна, экспертка Цэнтру эканамічных даследаванняў БЭРОК. Украіна контратакуе ў Харкаўскай вобласці. Трэцяя штурмавая брыгада сцвярджае, што прасунулася ў глыб фронту амаль на 2 кіламетры. Тым часам, паводле медыапраекту «Більд» у Тэлеграме, ЗСУ штурмуюць жаночую калонію на Куршчыне, у будынку якой заселі расійскія войскі. Іншыя навіны ў нашым аглядзе. Верховный суд Венесуэлы официально признал перамогу Николяса Мадуро на президентских выборах. Однако демократичные силы лічаць такую постанову суда неправадзейнай. Паводле цяперашняй улады Мадуро атрымаў галасы 51% выбарнікаў. Аднак паводле незалежных назіральнікаў перамог апозіцыйны кандыдат Эдмундо Гонсалес. Камала Хэрис официально вылучила свою кандидатуру на президентскую посаду на листопадаўскіх выборах у США. У сваёй прамове новоабвешчаная кандыдатка назвала гэтыя выборы найважнейшымі ў жыцці амерыканцаў, а таксама паабяцала быць найлепшай прэзідэнткаю для ўсіх суайчыннікаў без выключэння. Таксама Хэрис паабяцала і далей заставацца на баку украінскага народу ў супрацьстаянні пуцінскай агрэсіі. Другі кандыдат на прэзідэнцтва Дональд Трамп, які ўпершыню пасля замаху выступіў на адкрытым паветры, назваў сваю суперніцу найрадыкальнейшую фігурай левага кшталту ў гісторыі выбараў. Таксама Трамп адзначыў, што, цытата, «Калі таварыш Камала пераможа ў лістападзе, Трэцяя сусветная вайна практычна непазбежная». Еўрапейскі звяз прывітаў вызваленне некалькіх беларускіх палітвязняў і заклікаў улады ў Беларусі вызваліць усіх астатніх. Пра гэта вядзецца ў заяве Еўрапейскай службы вонкавых сувязяў. Там адзначылі, што некаторым з вызваленых была і далей неабходная тэрміновая дапамога медыкаў. Еўразвяз заклікаў улады Беларусі забяспечыць належнае медычнае падтрыманне ўсім зняволеным. Узор першага беларускага электрамабіля BLG X50 з'явіцца ўжо ў верасні. Пра гэта паведамілі ў Акадэміі навук Беларусі. Айчынных дэталяў у электракары будзе больш за 60% разам з рухавіком і батарэяй. Аўта зможа праехаць на адным ладаванні да 350 км, а максімальная хуткасць складзе 140 км за гадзіну. Не выключана, што дзеля айчыннага праекту скасуюць ільготы на ўвоз электрамабіляў. 23 жніўня у гэты дзень 85 гадоў таму Савецкі Саюз і нацысцкая Нямецчына падпісалі дамову, што ўвайшла ў гісторыю як пакт Молатава-Рыббентропа. Яго сакрэтныя пратаколы падзялілі Еўропу на сферы ўплыву ды паклалі пачатак Другой сусветнай вайне. У Еўропе 23 жніўня адзначаюць Дзень памяці ахвяраў сталінізму і нацызму. Гэтая дата нагадвае пра трагічныя старонкі гісторыі, калі мільёны людзей сталі ахвярамі рэпрэсіяў, тэрору і вайны, у тым ліку ў нашай краіне. Азнаўленне памяці пра гэтыя падзеі – наша гістарычная місія, а гэты дзень мусіць заняць сваё месца ў беларускім календары як афіцыйны дзень памяці. Гэта лічыць прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджання Аліна Коўшык. Яна зазначыла, што ахвяры сталінізму і нацызму ёсць у многіх беларускіх сем'ях, ды заклікала ўзгадаць нашых продкаў, якія пацярпелі ад злачынных рэжымаў. Спадарства, з намі на сувязі Ігор Станкевіч, дырэктар Беларускага інстытуту публічнай гісторыі. Ігор, вітаю цябе. Прывітанне, Вітаўт. Сёння 85-я гадавіна пакту Молатава-Рыббентропа. Калі так агульна казаць, што прынесла для Беларусі вось гэтая змова двух таталітарных рэжымаў? Трэба адзначыць, што разам з пактам дамовай Молатава-Рыббентропа быў падпісаны сакрэтны пратакол, паводле якога частка ўсходняй Еўропы і Фінляндыі адыходзіла пад уплыў Савецкага Саюзу. Мы ведаем, што
Ужо 1 верасня Нямецчына напала на Польшчу, а 17 верасня Савецкі Саюз напаў на Польшчу. І ў выніку гэтага, па сутнасці, у выніку гэтага пакту заходняя Беларусь, як заходняя Украіна, адышлі да Савецкага Саюзу. Таму для беларускага народу гэта такая супярэчлівая дата, таму што з аднаго боку адбылося ўз'яднанне беларусаў як аднаго народа. На той момант яшчэ нельга казаць пра дзяржаўнасць, але тым не менш уз'яднанне народа адбылося. Але мы таксама памятаем, што з прыходам Савецкага Саюзу на былыя ўсходнія крэсы, то бок у заходнюю Беларусь, там пачаліся рэпрэсіі, пачаліся масавыя дэпартацыі, і да 41 года адбылося па меншай меры 4 дэпартацыі. Апроч таго, пасля вайны таксама адбываліся дэпартацыі і рэпрэсіі на гэтых тэрыторыях. Так што гэта, яшчэ раз падкрэслю, для Беларусі гэта такая досыць супярэчлівая дата. Разам з тым, ці ўвогуле без 23 жніўня 1939 года была б магчымая Другая сусветная вайна, якая забрала столькі жыццёў беларусаў? Так, сапраўды, гэты пакт, па сутнасці, з'явіўся пралогам да пачатку Другой сусветнай вайны, і беларусы праз гэта страцілі шмат насельніцтва, шмат людзей. Ну і апроч людзей мы таксама страцілі шмат матэрыяльных каштоўнасцяў, будынкаў, помнікаў, архітэктуры, ну і гэтак далей. Увогуле цяпер у краіне культывуюць тэму Другой сусветнай вайны. Калі ж кажам пра згаданае таго 17 верасня, гэта зрабілі ўвогуле дзяржаўным святам. На твою думку, ці вось гэтая савецкая версія гісторыі, яна прыжываецца ў беларускім грамадстве, ці вось гэтыя высілкі рэжыму, яны даюць свой плён? На мой погляд, відавочна, мы, як Інстытут публічнай гісторыі, зараз зрабілі маніторинг дзяржаўнай палітыкі ў галіне, у сферы гістарычнай памяці. І вось мой калега Алексей Ластоўскі адзначае, што беларуская гісторыя фактычна замкнулася на тэме Другой сусветнай вайны. Ну, то бок, іншыя тэмы ў гэтае кола не трапляе. Але гледзячы па тым, як грамадства рэагуе на вось афіцыёз такі ў галіне гісторыі, мы назіраем, што шмат незалежных медыяў пачынае больш пісаць пра сапраўдную альтэрнатыўную гісторыю. Больш людзей гэтай тэмай цікавяцца, з'яўляецца больш тэматычных блогаў у Тэлеграме, на Ютубе. І мне падаецца, што гэта вельмі можа быць карысна і для беларускага грамадства, таму што ствараюцца альтэрнатыўныя крыніцы атрымання новых звестак. Таксама мы бачым, як у школах беларускіх, у навучальных установах увесь час раскручваюць вось гэтую тэму геноциду беларускага народа, прытым, вядома ж, абмінаючы любую савецкую адказнасць і за пачатак Другой сусветнай вайны, і ўвогуле за тое, што рабілася на тэрыторыі Беларусі. На твою думку, ці ўвогуле людзям цікавая ўся гэтая тэма, дастаткова даўно ўжо мінула некалькі пакаленняў, і калі цікава, то як можна змагацца вось такой некай аднабаковай лініяй, якая ёсць у афіцыйным дыскурсе? Ну, як я ўжо казаў, з'яўляюцца альтэрнатыўныя крыніцы інфармацыі, гэта вельмі натхняльна. Ну, а якім чынам з гэтым можна змагацца? Ну, людзі, якія цікавяцца гісторыяй, яны могуць знаходзіць інфармацыю ў розных крыніцах. Ну, і самае галоўнае, вось мне так падаецца, што людзі больш пачынаюць цікавіцца уласнай гісторыяй, уласнай сям'і. І гэта вельмі добрая тэндэнцыя, таму што праз гісторыю уласнай сям'і людзі могуць больш даведацца пра больш шырокі гістарычны кантэкст. А што сапраўды адбывалася ў краіне, чаму з маімі продкамі адбылася тая ці іншая падзея, чаму яны апынуліся там, у тым ці іншым месцы. Так што мне падаецца, што гэта таксама досыць пазітыўна. Это той выпадак, калі вось менавіта гісторыя ў сем'ях акурат можа абсалютна канфрантаваць з тым, што расказваюць у школах, з тым, што расказваюць з дзяржаўнага тэлевізара. Ігар, дзякую вялікі табе за гэтую размову. З намі на сувязі быў Ігар Станкевіч, дырэктар Беларускага інстытуту публічнай гісторыі.
23 жніўня 2020-го беларусы выйшлі на марш новай Беларусі, патрабуючы вызвалення палітычных вязняў, адхілення Лукашэнкі ад улады і правядзення сапраўдных выбараў. Сотні тысячаў дэманстрантаў чарговы раз занялі ўвесь цэнтр Менску ды іншых гарадоў краіны. Людское мора на сталічных вуліцах і узурпатар, які лётаў верталётам, а пазней выскачыў з аўтаматам. Праз 4 гады згадваем падзеі ў Менску. Дзякую за прагляд нашай праграмы. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш YouTube канал Белсат News, стаўце ўпадабанні і каментуйце. Будзьма разам.